У гэтым відэа будзе пераказ камедыі «Паўлінка». Янка Купала напісаў гэты свой твор у 1912 годзе. І сёння п'еса застаецца вельмі папулярнай. Напэўна, змест «Паўлінкі» ведае кожны беларус і беларуска. Але калі вы раптам крыху падзабыліся, зараз нагадаю сюжэт. Усё адбываецца ў хаце засцянковага шляхціца Сцяпана Крыніцкага у асенні вечар перад пакровамі. Паўлінка ў хаце адна, а яе бацькі Сцяпан і Альжбета зараз на кірмашы, і яны вось-вось павінны вярнуцца. А пакуль дзяўчына сядзіць на ложку, шые кафтанік і спявае. Затым, перапыніўшы песню, яна гаворыць, што неяк ёй неспакойна, і чаго гэта яе дзявочаму сэрцыку не хапае, быццам бы нядрэнна ёй жывецца ў бацькоўскім доме, а вось толькі маркотна чамусьці, хоць зараз жа збірай манаткі і ідзі прэч адсюль. І ёсць чаго непакоіцца Паўлінцы, закахалася яна у настаўніка, Якіма Сароку. Вось толькі бацька дзяўчыны катэгарычна супраць такога жаніха. А так Паўлінка, разважаючы сама з сабой, гаворыць, што невядома яшчэ, чый верх будзе. Яна намерена змагацца за сваё шчасце. З'яўляецца Якім Сарока, і Паўлінка гаворыць яму, што бацькі на кірмашы, напэўна, вернуцца сёння позна, а заўтра ў іх госці будуць. І што гэта у вас вечарынка будзе, удакладняе Якім. Ага, будзе, вось толькі не ўсе на ёй будуць, адказвае Паўлінка. Якім гаворыць, што яму і так горка на душы, вось возьме і прыйдзе разам з іншымі гасцямі. А калі сур'ёзна, ён хацеў бы пагаварыць з Паўлінкай, абмеркаваць, якім быць далей. І хлопец прапанаваў, а што калі яны выберуць момант, калі бацька Паўлінкі будзе больш-менш у добрым настроі, падыдуць да яго, шчыра скажуць, што кахаюць адзін аднаго, а папросяць пазвалення ажаніцца. «Залезеш гэтак у нерад, што ні ўзад, ні ўперад», адказала яму Паўлінка. З маці яшчэ можна было б дамовіцца, а вось бацькам няма шансаў. Хлопец усё ж не траціў надзеі. Ён успомніў, што было ж некалі, што Сцяпан Крыніцкі нармальна да яго адносіўся, дапамагаў нават. Паўлінка пагадзілася, дапамагаў, пакуль не зразумеў, што яшчэ і дачкой дапамагчы трэба. Бацька дакладна не дасць дазволу на гэты шлюб, бо гэта ж шляхоцкая фанабэрыя. А Якім простага мужыцкага паходжання. Не такога мужа хацеў бы для сваёй дачкі Сцяпан Крыніцкі. Якім і Паўлінка памаўчалі крыху, а потым ён запытаўся ў яе. У такім разе, ці надумалася яна зрабіць тое, аб чым ён яе прасіў. Бо атрымліваецца, што іншага выйсця ў іх як бы і няма. Бацькі, канешне, пазлуюць, але, напэўна, адпусцяцца потым. Якім ужо і з папом дагаварыўся. А яшчэ ён прыкінуў, што найлепшы час для ўцёкаў заўтра, пасля вечарынкі. Усе будуць спаць моцна, і ніхто нічога не пачуе. Паўлінка сумнявалася, але потым, разведваючыся з Якімам, яна сказала: «Ну, добра, згода, да заўтра, а там пабачым». Якім сказаў, што заўтра увечары ён будзе чакаць каханую ў садзе пад акном. І тады Паўлінка прыпыніла Якім і запыталася, ці прынёс ён тое, што абяцаў. Хлопец дастаў з кішэні свой фотаздымак і аддаў Паўлінцы. Паўлінка схавала фотаздымак за абразом, і неўзабаве з кірмаша вярнуліся яе бацькі. П'янаваты Сцяпан увайшоў у хату прыпяваючы. Альжбета сказала яму не смяшыць людзей і ісці спаць. Сцяпан адказаў ёй на гэта: «Нічога ты не разумееш, я тут з зяцем крыху выпіў». «З якім такім зяцем?» – здзівілася жонка. «Дачка ж твая не замужам». Сцяпан сказаў, што гэта пакуль Паўлінка не замужам, а зяць будучы ўжо ёсць. Збіраецца падмазацца да іх Паўлінкі. Вось спачатку да яе бацькі падмазаўся. І хто ж гэта такі, удакладніла Альжбета. І Сцяпан расказаў, што гэта пан Адольф Букоўскі. Альжбета толькі пасмяялася на гэта. Вот здзівіў, гэты Букоўскі толькі і вынюхвае, за якой дзяўчына зможа больше пасаг узяць, бо сам жа ён голы, як бізун. Аднак Сцяпан лічыў, што пан Букоўскі гэта добрая партыя для іх дачкі, бо ён жа хваліўся, што ў яго гаспадарка ў 100 разоў лепшая ад усіх. І каня ён нядаўна купіў, шмат за яго заплаціў. Заўтра, напэўна, на гэтым кані да іх і прыедзе. І тут Сцяпан успомніў пра кніжку, якую ён купіў на кірмашы. Гэта быў каляндар. І ён узяў гэты каляндар і палажыў яго за абраз якраз у тое самае месца, куды Паўлінка крыху раней палажыла фотаздымак Якіма. Калі Сцяпан паведаміў Паўлінцы пра свае планы наконт Адольфа Букоўскага, дзяўчына адказала, што замуж за яго яна не пойдзе. І наогул татка ведае, каго Паўлінка хацела бачыць сваім мужам. Альбо Якіма Сароку, альбо нікога.
Сцяпан узлаваўся і загадаў, каб імя гэтага забастоўшчыка ён больш ніколі не чуў у сваёй хаце. І ніякай забастоўкі ён не рабіў і не робіць, раздражнёна адказала Паўлінка. Але Сцяпан стаяў на сваім: гэтага хамуйлу, кажа, гэтае плюгаўства не хачу бачыць у сваёй хаце. Затым у хату ўвайшлі сваты Крыніцкіх, Францысь Пустарэвіч і яго жонка Агата. Яны таксама вярталіся з кірмаша, і Францысь ужо быў добра пад мухай. Сцяпан паскардзіўся свату, што яго дачка спуталася з гэтым бязбожнікам, Якімам Сарокам, а ў яго ёсць на прыкмеце лепшы кандыдат у жаніхі для дачкі, і гэта пан Адольф Быкоўскі. Заўтра, дарэчы, ён будзе тут. А потым у п'есе ідзе дыялог Паўлінкі з цёткай Агатай, і дзяўчына прызнаецца, што яна кахае Якіма, не ўяўляе сабе жыцця без яго. Ён вельмі добры чалавек, кніжкі ёй прыносіў, а яшчэ так разумна расказваў пра тое, як трэба усіх людзей любіць. Гаварыў, што ў нас людзі з маленства выхоўваюцца ў нянавісці адзін да аднаго, але ж гэта неправільна. Людзі, як звяры, адзін на аднаго кідаюцца. Сляпыя ўсе, не маюць ніякай літасці да іншых. Цётка Агата заўважыла, што яна таксама шмат добрага чула пра Якіма. Можа, ім пачакаць яшчэ крыху, а там, глядзіш, і ўсё добра будзе, бацькі пераменяць рашэнне. Паўлінка адказала, што яны і так ужо 3-й год чакаюць. А потым дзяўчына рашуча прамовіла: я такі свайго даб'юся альбо згіну. Тут вярнуліся ў хату Сцяпан і Францысь, якія выходзілі на двор, каб паглядзець коней. Аказалася, што кабыла Пустарэвічаў некуды знікла. Агата пачала лаяць мужа, што той відавочна дрэнна прывязаў кабылу, і яна ўцякла. Калі сваты выйшлі з хаты, Сцяпан успомніў пра кніжку, якую ён набыў на кірмашы. Ён дастаў яе з-за абраза, і адтуль раптам вываліўся фотаздымак Якіма, які Паўлінка прыхавала за абразом. Раз'юшаны Сцяпан хацеў было ўжо парваць гэты фотаздымак, але тут у хату зноў вярнуліся сваты і расказалі, што кабыла іх нікуды не ўцякла, проста п'яны Пустарэвіч забыўся, дзе ён яе пакінуў. А Сцяпан прадэманстраваў ім, якія прэзенты атрымлівае яго дачушка. Францысь пачаў разглядаць фотаздымак, пазнаў Якіма, і раптам ён прапанаваў Сцяпану: а давай зладзім над ім суд. Сцяпан зацікавіўся, які такі суд. Францысь пачаў развіваць далей сваю думку: стражнікаў паклікаць трэба, спраўніку данясці. П'яны Францысь, можа, і не зусім усведамляў, пра што гэта ён тут разважае, але Сцяпан зрабіў для сябе пэўныя высновы. А потым Сцяпан узяў і разарваў фотакартку на вачах у Паўлінкі. Францысь падумаў, што ў яго з'явілася дадатковая нагода, каб пацягнуць яшчэ крыху гарэлкі з пляшкі, якую ён меў пры сабе. Так бы мовіць, памянуць Якімку трэба. І тут разгневаная Паўлінка падбегла да Францыся, выхапіла з яго рук пляшку і разбіла яе аб зямлю. Гэта было даволі смела і нечакана. У другім акце камедыі падзеі адбываюцца ўжо на наступны дзень. У хаце Крыніцкіх сабраліся госці. Усе сядзяць за сталом, п'юць гарбату, закусваюць. Паўлінка, апранутая па-святочнаму, стараецца быць з гасцямі вясёлай, бойкай, але час ад часу яна уздыхае і паглядае ў акно. Сцяпан выбачаецца перад гасцямі, што гарэлкі ў яго няма. Хацеў набыць, але крама была зачынена. Музыкі абмяркоўваюць між сабой: ага, расказвае нам тут байкі, а сам скнара. Затым хтосьці з гасцей успамінае, што чамусьці Якіма не было відаць на кірмашы. Цікава, дзе ён, чаму яго не было. Але Сцяпан раздражнёна заўважае, што няма чаго тут пра гэтага свінапаса гаварыць, і дадае потым: ці гаманіце пра яго, ці не гаманіце, усё роўна. Я ўжо яму дарогу даў. Паўлінка занепакоена удакладняе, пра што гэта татка тут гаворыць. Але Сцяпан скіроўвае яе ўвагу на гасцей, можа, гарбаткі яшчэ каму трэба падліць. Усе адмаўляюцца, а потым у сенцах чуецца грукат, і ў дзвярах з'яўляецца Адольф Быкоўскі. Госці запрашаюць за стол, і ён пачынае расказваць, якая ў яго гаспадарка вялікая і які ён багаты ўраджай сабраў сёлета. Пры гэтым Быкоўскі так яўна перабольшвае, што ўсе разумеюць: хлусіць і не чырванее. Госці жартуюць з Быкоўскага, але ён успрымае ўсё за чыстую манету. А затым Паўлінка прапануе пану Адольфу станцаваць лявоніху. Быкоўскі адмаўляецца танцаваць нейкія там мужыцкія танцы, і ён просіць музыкаў зайграць іншыя панскія мелодыі, але тыя адказваюць, што яны не ўмеюць.
Тады Быкоўскі бярэцца навучыць Паўлінку навамодным танцавальным так, без музыкі. І ў гэты момант у хату ўваходзяць Францысь Пустарэвіч і Агата. Паўлінка просіць музыкаў зайграць польку, і ўсе спяваюць і танцуюць. А потым Адольф Быкоўскі зацягвае песню спачатку на польскі манер, потым на рускі, і зноў усе жартуюць з Быкоўскага, а ён у адказ крыўдзіцца. Паўлінка папракае пана Адольфа, што ён жартаў не разумее. А затым усе спяваюць беларускія народныя песні і напрыканцы танцуюць лявоніху. У госці раз'язджаюцца, і Быкоўскі затрымліваецца ў Крыніцкіх даўжэй за астатніх. Сцяпан і Альжбета ў хуткім часе ідуць спаць, Паўлінка з Быкоўскім гуляюць у карты. Дзяўчына думае, як бы ёй хутчэй выправадзіць яго з хаты, а Адольф упэўнены, што ён прыпадабаўся дзяўчыне. А затым Паўлінка некалькі разоў абыгрывае Быкоўскага ў карты, і нарэшце ён развітваецца і выходзіць. Паўлінка, застаўшыся адна, разважае, прыйдзе ці не прыйдзе, як абяцаў. Затым яна пачынае збірацца і чуе шорах за акном. Дзяўчына пытаецца, хто там, і чуе ў адказ: «Я». Цёмна, нічога не бачна, і Паўлінка, думаючы, што гэта прыйшоў яе каханы, пачынае выкідваць у акно спачатку вузел з адзеннем, потым падушку, коўдру. Затым сама збіраецца вылазіць у акно, і тут з'яўляецца Сцяпан, хапае дачку за ногі і намагаецца ўцягнуць яе назад у хату. Прыбягае таксама Альжбета і дапамагае мужу. А затым Сцяпан пытаецца ў дачкі, і куды гэта яна сабралася. Паўлінка адказвае: замуж хацела ісці. І завяршаецца п'еса наступнай сцэнай. У хату Крыніцкіх увальваюцца Францысь Пустарэвіч і Агата. Разам з сабой яны цягнуць за каўнер Адольфа Быкоўскага. Гавораць: вось злодзея злавілі, стаяў ля акна разам з катомкамі. Сцяпан упэўнены, што гэта Быкоўскі хацеў яе дачку ўкрасці. Адольф намагаецца патлумачыць, што ён проста з дарогі збіўся і хацеў запытацца ў Паўлінкі, у які бок яму выязджаць. Але Сцяпан не верыць. Ён упэўнены, што Паўлінка сабралася выйсці замуж з Быкоўскага пасля таго, як даведалася, што Якіма Сароку за афішкі арыштавалі. Як арыштавалі? Здзіўляецца Паўлінка. Сцяпан з выглядам цалкам задаволенага сабе чалавека пацвярджае: так, арыштавалі. Затым Сцяпан прыганяе Быкоўскага, Паўлінка дзіка смяецца, прамаўляе: звяры сляпыя, і яна траціць прытомнасць. Паўлінка п'еса з даволі простым сюжэтам. Гэта гісторыя пра закаханых, якія марылі аб сямейным шчасці і хацелі ажаніцца супраць волі бацькоў. Гісторыя, па сутнасці, не новая, але расказана Купалам па-свойму. Каб ацаніць нацыянальны каларыт камедыі, раю ўсё ж прачытаць п'есу альбо паглядзець пастаноўку. Запамінаюцца трапныя выслоўі персанажу, а праз народныя песні, танцы і жарты раскрываецца душа беларуса. У мяне на гэтым усё. Дзяліцеся сваімі меркаваннямі наконт таго, за што вы любіце легендарную Паўлінку.